Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел другі. Вітальня спадара дэ Трэвіля. Спадар дэ Труавіль, як усё яшчэ называлі яго сям'ю ў Гасконі, або спадар дэ Трэвіль, як ён урэшце рэшт стаў называць сябе ў Парыжы, сапраўды пачынаў жыццё так, як Д'Артаньян цяпер. Гэта значыць без грошаў у кішэні, але з запасам смеласці, праніклівасці і розуму, праз якія самы бедны гасконскі дваранін часта спадзяецца атрымаць ад бацькоўскай спадчыны больш, чым самы багаты перыгорскі або барыканскі арыстакрат атрымлівае ад сваёй спадчыны. Яго дзёрзкая адвага, яго яшчэ больш дзёрзкі поспех у той час, калі ўдары сыпаліся градам, узнеслі яго на вяршыню гэтай цяжкай лесвіцы, званай прыдворнай ласкай, па якой ён падымаўся, пераскокваючы праз 4 прыступкі за раз. Ён быў сябрам караля, які, як усім вядома, высока шанаваў памяць свайго бацькі, Генрыха IV. Бацька спадара дэ Трэвіля так дакладна служыў яму ў яго войнах супраць лігі, што з-за недахопу грошай, да чаго біарнец прывык за ўсё сваё жыццё, і які ўвесь час плаціў свае даўгі дасціплівымі жартамі, адзіным, чаго яму не даводзілася займаць, з-за недахопу грошай, паўтараем, ён дазволіў яму пасля ўзяцця Парыжа зрабіць сваім гербам залатога льва, які крошыць па вуліцах з лацінскім дэвізам «Fidelis et fortis», то бок верны і моцны. Гэта было важнай справай з пункту гледжання гонару, але вельмі нязначнай з пункту гледжання багацця. Так што, калі знакаміты паплечнік вялікага Генрыха памёр, адзінай спадчынай, якую ён змог пакінуць свайму сыну, былі яго меч і дэвіз. Дзякуючы гэтаму падвойнаму дару і бездакорнаму імені, якое яго суправаджала, спадар дэ Трэвіль быў прыняты ў дом маладога прынца, дзе ён так добра валодаў шпагай і быў настолькі верны свайму дэвізу, што Людовік XIII, адзін з лепшых клінкоў свайго каралеўства, меў звычай казаць, што калі ў яго ёсць сябар, які збіраецца змагацца на дуэлі, то ён бы параіў яму выбраць першым секундантам сябе самога, а другім Трэвіля, якому, мабыць, нават варта было паддаць перавагу. Такім быў Людовік XIII. Трэвіль яму па-сапраўднаму падабаўся, няхай і па-каралеўску, па-своекарысліваму. Гэта праўда, але ўсё ж падабаўся. У той няшчасны перыяд было важна знаходзіцца ў сяроддзі такіх людзей, як Трэвіль. Многія маглі б прысвоіць свайму дэвізу эпітэт «моцны», які складаў другую частку яго дэвіза, але вельмі нешматлікія вельможы маглі прэтэндаваць на званне «вернага», якое складала першую частку. Трэвіль быў адным з гэтых апошніх. Гэта была адна з тых рэдкіх асобаў, якія надзелены паслухмяным розумам, падобным сабачаму, сляпой адвагай, вострым вокам і спрытнай рукой, якому, здавалася, было дадзена зрок толькі для таго, каб бачыць, ці не незадаволены кім-небудзь кароль, і працягнуць руку, каб ударыць гэтага непрыемнага чалавека. Няхай гэта будзе бэм, марывер, пальтро дэ мэрэ або вітры. Карацей кажучы, да гэтага часу Трэвілю не хапала нічога, акрамя спрыяльных магчымасцяў. Але ён заўсёды быў напагатове і цвёрда паабяцаў сабе, што не выпусціць магчымасці схапіць бога выпадку за ягоныя 3 валасінкі, як толькі ён апынецца ў межах дасяжнасці яго рукі. Нарэшце Людовік XIII прызначыў Трэвіля капітанам сваіх мушкецёраў. У адданасці, ці хутчэй, у фанатызме, ён быў такім жа, якімі былі ардынарныя вартаўнікі пры Генрыху III, а шатландская гвардыя пры Людовіку XI. Кардынал у гэтым плане не адставаў ад караля. Калі ён убачыў грознае войска абраных, якім Людовік XIII атачыў сябе як аховай, гэты другі, ці хутчэй, гэты першы кароль Францыі, пажадаў, каб і ў яго была свая ахова. Такім чынам, у яго былі свае мушкецёры, як у Людовіка XIII. Так, у яго былі свае,
І гэтыя два магутных суперніка супернічалі адзін з адным у набыцці самых знакамітых фехтавальшчыкаў не толькі з усіх правінцый Францыі, але нават з усіх замежных дзяржаў. Гэта не было чымсьці незвычайным для Рышэльё і Людовіка XIII. За вячэрняй гульнёй у шахматы яны спрачаліся аб вартасцях сваіх слуг. Кожны з іх выхваляўся выпраўкай і мужнасцю сваіх ваяроў. Гучна асуджаючы двубоі і бойкі, яны ў потай правакавалі іх на сваркі, атрымліваючы празмернае задавальненне або шчырае шкадаванне ад поспеху або паразы сваіх уласных падначаленых. Так, прынамсі, апавядае ў сваіх мемуарах чалавек, які быў удзельнікам вялікай колькасці гэтых перамог і некаторых паражэнняў. Трэвіль улавіў слабы бок свайго ўладара, і менавіта гэтаму ён быў абавязаны доўгай і нязменнай добразычлівасцю караля, які не пакінуў пасля сябе рэпутацыі вельмі трывалага сябра. Ён выстаўляў сваіх мушкецёраў на паказ перад кардыналам Арманам Дюплесі з такім пагардлівым выглядам, што сівыя вусы яго правілебнасці гнеўна выгіналіся. Трэвіль выдатна разумеў метады вядзення вайны таго перыяду, пры якіх той, хто не мог жыць за кошт ворага, павінен быў жыць за кошт сваіх суайчыннікаў. Яго салдаты ўтварылі легіён бестурботных хлопцаў, зусім недысцыплінаваных у адносінах да ўсіх, акрамя яго самога. Распушчаныя, напаўп'яныя, імпазантныя каралеўскія мушкецёры, ці хутчэй мушкецёры спадара дэ Трэвіля, блукалі па корчмах, па забаўляльных месцах і гулянках, крычалі, падкрушвалі вусы, бразгалі шпагамі і атрымлівалі велізарнае задавальненне ад таго, што раздражнялі гвардзейцаў кардынала кожны раз, калі тыя сустракаліся ім на дарозе. Затым з похваў з тысячай прымавак выхоплівалася шпага. Часам іх забівалі, і яны падалі, перакананыя, што будуць аплаканы і адпомшчаны. Часта яны забівалі іншых, але тады былі ўпэўненыя, што не гніюць у турме, таму што спадар дэ Трэвіль прыйдзе туды, каб вызваліць іх і забраць іх. Такім чынам, гэтыя людзі, якія любілі спадара дэ Трэвіля і, хоць і былі нягоднікамі, трапяталі перад ім, як вучні перад сваім настаўнікам, падпарадкоўваючыся найменшаму яго слову і гатовыя ахвяраваць сабой, каб змыць найменшую абразу, славілі яго з усіх сіл. Спадар дэ Трэвіль выкарыстаў гэтую магутную зброю у першую чаргу для караля і яго сяброў, а затым для сябе і сваіх уласных сяброў. Што тычыцца астатняга, то ў мемуарах гэтага перыяду, у якіх знаходзілася так шмат успамінаў, ніхто не знойдзе, каб гэтага годнага вяльможу абвінавачвалі нават яго ворагі. А такіх было шмат як сярод людзей пера, так і сярод людзей мяча. Ні ў якім разе, скажам так, гэтага годнага вяльможу не абвінавачвалі ў тым, што ён здабывае асабістую выгаду з супрацоўніцтва са сваімі паслугачамі. Надзелены рэдкім дарам інтрыгі, які рабіў яго роўным самым здольным інтрыганам, ён заставаўся сумленным чалавекам. Больш за тое, нягледзячы на ўдары шпагай, якія слабелі, і балючае практыкаванне, якія стамлялі, ён стаў адным з самых галантных заўсёднікаў гулянак, адным з самых ліслівых жаночых угоднікаў, адным з самых далікатных суразмоўцаў, якія нашэптвалі цікавыя дробязі свайго часу. Пра багацце дэ Трэвіля казалі як пра капіталы спадара дэ Басамп'ера 20 гадоў таму, і гэта значыла шмат. Такім чынам, капітаны мушкецёраў захапляліся, яго баяліся і любілі, і гэта з'яўлялася вяршыняй яго чалавечага шчасця. Людовік XIV ўвабараў сябе ўсе дробныя зоркі свайго двара у сваім уласным неабсяжным зянні. Але яго бацька, сонца, шмат каму няроўнае, пакінуў сваё асабістае хараство кожнаму са сваіх фаварытаў, сваю індывідуальную каштоўнасць кожнаму са сваіх прыдворных. У дадатак да ранішніх прыёмаў у караля і кардынала, у той час у Парыжы налічвалася больш за 200 прыёмаў паменш, але ўсё ж і яны заслугоўвалі ўвагі. Сярод гэтых 200 прыёмаў вітальня Трэвіля была адной з самых запатрабаваных. Двор яго рэзідэнцыі, размешчаны на вуліцы В'е-Каламб'е, нагадваў лагер з 6 гадзін раніцы летам і з 8 гадзін зімой,
ад 50 да 60 мушкецёраў, якія, здавалася, змянялі адзін аднаго, каб заўсёды прадстаўляць вялікую лічбу, пастаянна маршыравалі, узброены да зубоў і гатовыя да ўсяго. Па лесвіцы, такой шырокай, што сучасны будаўнік на займаным ёю месцы выбудаваў бы цэлы дом, падымаліся і спускаліся парыжскія суіскальнікі пасад, якія імкнуліся да любой паслугі. Шляхта з правінцыі, якая імкнулася быць прынятай на працу, і слугі ў разнастайных ліўрэях, якія дастаўлялі паведамленні паміж сваімі гаспадарамі і гасцямі спадара дэ Трэвіля. У пярэдняй на доўгіх круглых лавах размясціліся выбраныя. Гэта значыць тыя, каго заклікалі да капітана мушкецёраў. У гэтым памяшканні з раніцы да вечара стаяў бесперапынны гул. У той час, як спадар дэ Трэвіль у сваім кабінеце, які прымыкаў да гэтай вітальні, прымаў наведвальнікаў, выслухоўваў скаргі, аддаваў загады і, падобна каралю на сваім балконе ў Луўры, павінен быў толькі падысці да акна, каб агледзець сваіх людзей і ўзбраенне. У той дзень, калі Д'Артаньян з'явіўся да яго, сход быў вялікім, асабліва для правінцыяла, які толькі што прыбыў са сваёй правінцыі. Дакладна, што гэты правінцыял быў гасконцам, і што суайчыннікі Д'Артаньяна, асабліва ў той час, карысталіся рэпутацыяй людзей, якіх нялёгка запалохаць. Калі ён праходзіў праз масіўную дзвер, абабітую доўгімі цвікамі з квадратнымі наканечнікамі, ён трапіў у гушчу атрада воінаў, якія расхаджвалі па двары, перакрыкваючыся, сварачыся і паджартоўваючы адзін над адным. Каб пракласці сабе шлях сярод гэтых бурных і супярэчлівых хваль, трэба было быць афіцэрам, шляхетным вяльможам або добранькай жанчынай. І вось у самую гушчу гэтай мітусні і безладзіцы, з сэрцам, якое моцна білася, накіраваўся наш малады чалавек, прыціскаючы да худых ног надмерна доўгую шпагу і не адымаючы рукі ад краю шыракаполага капялюшу, з той напаўпасмешкай збянтэжанага правінцыяла, які хоча зарабіць прыемны твар. Мінуўшы адну групу, ён уздыхнуў вальней, але не мог не заўважыць, што яны абарочваюцца, каб паглядзець на яго, і ўпершыню ў жыцці Д'Артаньян, які да гэтага дня быў пра сябе вельмі добрага меркавання, адчуў сябе смешным. Калі ён дабраўся да лесвіцы, стала яшчэ горш. На ніжніх прыступках 4 мушкецёраў, у той час як 10 ці 12 іх таварышаў чакалі на пляцоўцы, каб прыняць удзел у гэтым спаборніцтве, забаўляліся наступным практыкаваннем. Адзін з іх, які стаяў на верхняй прыступцы з аголенай шпагай у руцэ, перашкаджаў, ці, прынамсі, спрабаваў перашкодзіць 3 астатнім падняцца. Гэтыя трое абараняліся ад яго сваімі спрытнымі шпагамі. Д'Артаньян спачатку прыняў гэтую зброю за фехтавальныя рапіры і падумаў, што лязо абаронена. Але неўзабаве па некаторых драпінах ён зразумеў, што кожная зброя завостраная, і што пры кожнай такой драпіне не толькі гледачы, але і самі акцёры смяяліся як вар'яты. Той, хто ў дадзены момант займаў верхнюю прыступку, цудоўным чынам стрымліваў сваіх супернікаў. Вакол іх утварыўся круг. Умовы патрабавалі, каб пры кожным удары той, каго закрануў гулец, выходзіў з гульні, ступаючы свой ход на карысць суперніка, які яго ўдарыў. За якія-небудзь 5 хвілін трое апынуліся закранутымі. У аднаго была падрапаная рука, у другога падбародак, у трэцяга вуха, прычым той, які бараніў прыступку, не быў закрануты ні разу. Такі спрыт, згодна з умовамі, узнагароджваўся прасоўваннем на 3 чаргі. Як бы не было цяжка здзівіць нашага юнага вандроўцу, дакладней, як бы ён не прыкідваўся, што гэта так, гэтае баўленне часу сапраўды ўразіла яго. У сваёй правінцыі, краіне, дзе так лёгка гарачацца галовы, ён бачыў некалькі паядынкаў. Але адвага гэтых 4 фехтавальшчыкаў здалася яму самай моцнай, пра якую ён калі-небудзь чуў нават у Гасконе. Яму здавалася, што ён перанёсся ў тую знакамітую краіну волатаў, у якую пасля адправіўся Гулівер, якая так напалохала яго.
І ўсё ж ён не дасягнуў мэты, таму што наперадзе яшчэ былі лесвічная пляцоўка і вітальня. На лесвічнай пляцоўцы больш не сварыліся, а забаўляліся апавяданнямі пра жанчын, а ў вітальні пра прыдворных. На лесвічнай пляцоўцы Д'Артаньян пачырванеў. У вітальні ён задрыжаў. Яго палкае і моцнае ўяўленне, якое ў Гасконі рабіла яго грозным для маладых пакаёвак, а часам і для іх гаспадарынь, нават у хвіліны вар'яцтва не магло ўявіць і паловы тых любоўных цудаў або чвэрці тых подзвігаў галантнасці, пра якія тут распавядалася ў сувязі з самымі вядомымі імёнамі і з дэталямі, якія ніхто не хаваў. Але калі на лесвічнай пляцоўцы яго маральнасць пахіснулася, то ў вітальні яго павага да кардынала была падарваная. Там, да свайго вялікага здзіўлення, Д'Артаньян пачуў, як палітыка, які прымушаў трапятаць усю Еўропу, падвяргалі крытыцы ўслых і адкрыта, а таксама ў прыватных гутарках. Абмяркоўвалася асабістае жыццё кардынала, за спробу пранікнуць у якое было пакарана так шмат шляхетных людзей. Гэты вялікі чалавек, якого так пачытаў Д'Артаньян старэйшы, служыў аб'ектам кпінаў трэвільскіх мушкецёраў, якія адпускалі жартачкі з нагоды яго крывых ног і крывой спіны. Некаторыя спявалі балады спадарні дэ Гійон, яго палюбоўніцы, і спадарні дэ Камбале, яго пляменніцы. У той час, як іншыя складалі планы, як дапячы пажам і гвардзейцам герцага кардынала. Усё гэта здавалася Д'Артаньяну жахлівым і немагчымым. Тым не менш, калі сярод усіх гэтых жартаў аб кардынале час ад часу бяздумна прамаўлялася імя караля, здавалася, што ўсе гэтыя здзекваючыеся раты на імгненне закрываліся чымсьці накшталт кляпа. Яны нерашуча аглядваліся па баках і, здавалася, сумняваліся ў таўшчыні перагародкі, якая аддзяляе іх ад кабінета спадара дэ Трэвіля. Але новы намёк неўзабаве вяртаў размову да яго высокапрэасвяшчэнства, і тады смех зноў ставаў такім гучным, што ні адно з яго дзеянняў не заставалася незаўважаным. Несумненна, усе гэтыя людзі будуць альбо заключаны ў турму, альбо павешаны, падумаў перапалоханы Д'Артаньян. І я, без сумневу, разам з імі, таму што з таго моманту, як я іх слухаю, мяне будуць лічыць саўдзельнікам. Што б сказаў мой добры бацька, які так настойліва выклікаў мне павагу да кардынала, калі б даведаўся, што я знаходжуся ў асяроддзі такіх язычнікаў. Таму нам няма патрэбы казаць, што Д'Артаньян не адважваўся ўступіць у размову. Ён толькі глядзеў ва ўсе вочы і слухаў ва ўсе вушы, напружваючы ўсе свае 5 пачуццяў, каб нічога не прапусціць. І, нягледзячы на сваю ўпэўненасць у бацькавых навучаннях, ён адчуваў, што яго захапляюць уласныя густы і прыхільнасці. Кіраваны сваімі інстынктамі, ён хутчэй усхваляў, чым сварыў тыя нечуваныя рэчы, што адбываліся ў гэтым месцы. Хоць ён быў зусім чужым пры двары спадара дэ Трэвіля, і гэта было яго першае з'яўленне ў гэтым месцы, урэшце рэшт на яго звярнулі ўвагу, і хтосьці падышоў і спытаў, чаго ён хоча. У адказ на гэтае пытанне Д'Артаньян сціпла назваў сваё імя, падкрэсліўшы статус суайчынніка капітана, і папрасіў слугу, які задаў яму гэтае пытанне, папрасіць у спадара дэ Трэвіля хвіліннай аўдыенцыі. Просьбу, якую той з заступніцкім выглядам паабяцаў перадаць у належны час. Д'Артаньян трохі акрыў ад свайго першага здзіўлення. Цяпер ён меў магчымасць вывучыць касцюмы і фізіяноміі. Цэнтрам самай ажыўленай групы быў мушкецёр вялізнага росту, з пагардлівым выразам твару, апрануты ў гэтакі незвычайны касцюм, што прыцягваў усеагульную ўвагу. На ім быў не формены плашч, які не быў абавязковым у тую эпоху меншай свабоды, але большай незалежнасці, а светла-блакітны камзол, трохі выцвелы і паношаны, а панад ім пышная перавязь, вышытая золатам, якое зіхацела на сонцы, як водная рабізна. Доўгі плашч з малінавага аксаміту вытанчанымі складкамі спадаў з яго плячэй, адкрываючы спераду тую самую пышную перавязь, на якой вісела гіганцкая рапіра. Гэты мушкецёр толькі што змяніўся з варты, паскардзіўся на прастуду і час ад часу прытворна пакашліваў,
Менавіта з гэтай прычыны, як ён сказаў навакольным, ён надзеў свой плашч. І хоць ён гаварыў з пагардлівым выглядам і пагардліва падкручваў вусы, усе захапляліся яго вышыванай перавяззю, а Д'Артаньян больш за ўсіх. «Што ж вы хацелі?» – спытаў мушкецёр. «Гэтая перавязь уваходзіць у моду. Я прызнаю, што гэта вар'яцтва, але ўсё ж гэта мода. Акрамя таго, трэба ж неяк распарадзіцца сваёй спадчынай». «Ах, Партос!» – усклікнуў адзін з яго спадарожнікаў. «Не спрабуйце пераканаць нас, што вы атрымалі гэтую перавязь з бацькавай шчодрасці. Яе падарыла вам тая дама пад валюмам, з якой я сустрэў вас у мінулую нядзелю каля брамы Сент-Анаре». «Не, клянуся гонарам і адданасцю двараніна. Я купіў яе на змесціва свайго кашалька», – адказаў той, каго яны назвалі Партосам. «Так, прыкладна такім жа чынам, – сказаў іншы мушкецёр. Я купіў гэты новы кашалёк на тыя грошы, якія мая гаспадыня паклала ў стары». «Але гэта праўда», – сказаў Партос. «І доказам таму служыць тое, што я заплаціў 12 пістоляў за гэта». Здзіўленне ўзрасло, хоць сумневы працягвалі існаваць. «Ці не праўда, Араміс?» – спытаў Партос, звяртаючыся да іншага мушкецёра. Гэты іншы мушкецёр уяўляў сабой поўную супрацьлегласць свайму таварышу, які толькі што назваў яго па імені Араміс. Гэта быў малады мужчына гадоў 22-23, з адкрытым, няхітрым тварам, чорнымі рахманымі вачыма і шчокамі, ружовымі і пухнатымі, як восеньскі персік. Яго тонкія вусікі акрэслівалі ідэальна прамую лінію над верхняй губой. Здавалася, ён баяўся апусціць рукі, каб на іх не надзьмуліся вены, і час ад часу пашчыпваў кончыкі вушэй, каб захаваць іх далікатную ружовую празрыстасць. Звычайна ён гаварыў мала і павольна, часта кланяўся, бязгучна смяяўся, паказваючы свае выдатныя зубы, пра якія, як і пра ўсе астатнія, ён, відаць, вельмі клапаціўся. На заклік свайго сябра ён адказваў сцвярджальным кіўком галавы. Гэта пацвярджэнне, здавалася, рассеяла ўсе сумневы адносна перавязі. Яны працягвалі захапляцца ёю, але больш не гаварылі пра яе. Хутка ўсе змянілі тэму, і размова раптам перайшла на іншую. «Што вы думаеце пра гісторыю, якую распавядае канюшы і збараносец спадара дэ Шале?» – спытаў іншы мушкецёр, не звяртаючыся ні да каго канкрэтна, а наадварот, звяртаючыся да ўсіх. «І што ён кажа?» – спытаў Партос самазадаволеным тонам. «Ён распавядае, што сустрэў у Брусэлі Рашфора, гэта найадданейшага слугу кардынала, пераапранутага капуцынам, і што гэты пракляты Рашфор, дзякуючы свайму пераапрананню, прывёз спадара Дэлега як апошняга дурня». «Сапраўды, дурань», – сказаў Партос. «Але ці так гэта дакладна?» «Я даведаўся пра гэта ад Араміса», – адказаў мушкецёр. «На самай справе?» «Ды вы ж ведалі гэта, Партос», – сказаў Араміс. «Я казаў вам пра гэта ўчора. Давайце больш не будзем пра гэта казаць». «Давайце больш не будзем пра гэта казаць. Такое твоё меркаванне», – адказаў Партос. «Ні слова больш пра гэта, халера. Ты хутка робіш высновы. Як? Кардынал прыстаўляе шпіёна да двараніна, у якога з дапамогай здрадніка, разбойніка, прайдзе света, крадуць яго лісты. З дапамогай гэтага шпіёна і дзякуючы гэтай перапісцы Шале пераразаюць горла, а прасцей кажучы, адсякаюць галаву пад дурной падставай, што ён хацеў забіць караля і ажаніць яго брата, герцага Арлеанскага, на каралеве. Ніхто не ведаў ні слова пра гэтую загадку. Учора вы разгадалі яе да вялікага ўсеагульнага задавальнення. І пакуль мы ўсе яшчэ здзіўлена глядзім на гэтую навіну, вы прыходзіце і кажаце нам сёння: давайце больш не будзем пра гэта казаць. Ну што ж, давайце пагаворым пра гэта, раз вы гэта хочаце, цярпліва адказаў Араміс. Гэта Рашфор? Усклікнуў Партос. Будь я збраяносцам небаракі Шале, правёў бы са мной хвіліну-другую у вельмі няёмкім становішчы. А вы правялі даволі сумныя чвэрць гадзіны з чырвоным герцагам, адказаў Араміс. Ах, чырвоны герцаг! Брава, брава, чырвоны герцаг! Усклікнуў Партос, пляскаючы ў ладкі і ківаючы галавой. Чырвоны герцаг, чудоўна! Будьце ўпэўненыя, мой дарагі сябар. Я разнясу гэта па ўсім свеце.
Хто сказаў, што гэты Араміс не жартаўнік? Якое няшчасце, што вы не рушылі ўслед свайму першаму пакліканню. Які цудоўны абат з вас атрымаўся б. Гэта толькі часовая адтэрміноўка, сказаў Араміс. Калі-небудзь я ім стану. Вы выдатна ведаеце, Партос, што я працягваю вывучаць тэалогію менавіта з гэтай мэтай. Ён стане святаром, як і кажа, усклікнуў Партос. Рана ці позна ён ім стане. Хутчэй рана, адказаў Араміс. Ён чакае толькі аднаго, каб надзець святарскую расу, якая вісіць у яго пад мундзірам, сказаў іншы мушкецёр. Чаго ён чакае? Спытаў іншы. Пакуль каралева не падорыць спадчыніка французскай кароне. Не варта жартаваць на гэтую тэму, панове, сказаў Партос. Дзякуй Богу, каралева яшчэ ў тым узросце, калі можна нараджаць. Кажуць, што спадар дэ Бакінгем у Францыі, адказаў Араміс са шматзначнай усмешкай, якая надала гэтай фразе, на першы погляд такой простай, даволі скандальны сэнс. Араміс, мой добры сябар, на гэты раз вы памыляецеся, перапыніў яго Партос. Ваша дасціпнасць заўсёды выводзіць вас за рамкі дазволенага. Калі спадар дэ Тревіль пачуў бы вас, вы б раскаяліся ў сваіх словах. Вы збіраецеся падаць мне ўрок, Партос? Усклікнуў Араміс, у чыіх звычайна нарахманых вачах бліснула маланка. Мой дарагі сябар, будзьце мушкецёрам або абатам. Будзьце тым ці іншым, але не тым і іншым адразу, адказаў Партос. Успомніце, Атос на днях сказаў вам, вы ясце з усіх кармушак. Не, прашу вас, не будзем сварыцца. Гэта ні да чаго. Вам добра вядома ўмова, складзеная паміж вамі, Атосам і мною. Вы ж бываеце ў спадарні дэ Гійон і заляцаецеся да яе. Вы бываеце ў спадарні дэ Буа-Трэсі, кузіны спадарні дэ Шэўрэс. І, як кажуць, і ў гэтай дамы вы ў вялікай міласці. Божа літасцівы, не турбуйце сябе паказам сваіх поспехаў. Ніхто не пытаецца аб вашай таямніцы. Увесь свет ведае аб вашай стрыманасці. Але раз ужо вы валодаеце гэтай годнасцю, чаму, на халеру, вы не скарыстаецеся ёй у дачыненні да яе вялікасці? Хай хто заўгодна кажа пра караля і кардынала, як яму заманецца. Але каралева святая, і калі хтосьці кажа пра яе, хай гаворыць з павагай. Партос, вы пыхлівы як нарцыс, я вам прама кажу, адказаў Араміс. Вы ведаеце, я цярпець не магу мараляў, за выключэннем тых выпадкаў, калі іх прамаўляе Атос. Што тычыцца вас, літасцівы васпан, то вы носіце занадта раскошаную перавязь, каб яна добра трымалася на вашым целе. Я буду абатам, калі мне гэта спатрэбіцца. А пакуль што я мушкецёр. У гэтай якасці я кажу ўсё, што мне заманецца. І ў дадзены момант мне прыемна прызнацца, што вы мяне стамляеце. Араміс! Партос! Спадары, закрычалі навакольныя. Спадар дэ Тревіль чакае спадара д'Артаньяна, крыкнуў слуга, расхінаючы дзверы кабінета. Пры гэтым аб'яўленні, падчас якога дзверы заставаліся адкрытымі, усе змоўклі, і сярод агульнага маўчання малады чалавек перасёк пярэдні пакой і ўвайшоў у пакой капітана мушкецёраў, ад усяго сэрца віншуючы сябе з тым, што яму такім цудам удалося пазбегнуць развязкі гэтай дзіўнай сваркі.